Хвала Христу! Чарговыя нашы разважанні над Евангеліем ад Матвея. І сёння маем урывак аздараўлення цешчы Пятра. Матвея 8 раздзел 14 і да 17 верша. Калі Езус прыйшоў у дом Пятра, убачыў цешчу ягоную, якая ляжала ў гарачцы. Ён дакрануўся да яе рукі, і гарачка пакінула яе, і яна ўстала і прыслужвала ім. Калі настаў вечар, прывялі да яго многіх апанаваных злымі духамі, а ён словам выгнаў духаў і аздаравіў усіх хворых. Каб збылося сказанае прарокам Ісаяй. Ён узяў на сябе нашую слабасць і панёс нашыя хваробы. Вось такі невялічкі урывак. Ну, па-першае, адразу трэба гасіць нам усе інтрыгі такога розуму чалавечага, этой інфармацыі пра цешчу Петра. Мы нідзе не сустракаем, што ў Петра была жонка, нідзе інфармацыі пра яе няма. Адназначна, што ён быў жанаты. Але якія варыянты, што сталася з гэтай жонкай? Думаю, тут ужо капацца чалавечаму розуму, напэўна, не трэба. Гэта адзіны урывак, который нам паказвае, што Пётр быў жанаты. І варыянтаў тут усё-такі шмат. І тое, што яны былі бясплодныя, і не было ў іх дзяцей. І тое, што жонка магла памерці. І зрэшты выглядае, што, магчыма, гэты варыянт даволі верагодны, улічваючы, што людзі маладымі паміралі, гэта не была рэдкасць. Зрэшты, Пётр не такі ўжо і малады, скарэй за ўсё быў. Вось. І, хаця, назовём у сярэдніх гадах. Там яшчэ цёшча жыве, цешча, значыць, уже не такая там жонка і старая магла быць. Гэта адна з такіх версіяў, што жонка магла памерці, але это так лагічныя нейкія доказы, разважанні, дакладнай інфармацыі няма. Скарэй за ўсё, што Езус, канешне, як вандроўны прапаведнік, ён хадзіў, і ўвогуле цікава, я часам так задумваўся, дзе яны начавалі, што яны елі. З аднаго боку, там жа ж не такі суровы клімат, як у нас. Сапраўды яны маглі дазволіць хоць бы там і пад голым небам начаваць. Можа, это не была аж такая вялікая трагедыя. І з іншага боку, некаторыя кажуць, што у доме Петра, напэўна, нейкі час Христос затрымліваўся. Напэўна, нейкі час ён там з вучнямі, магчыма, пражываў. Это адна з версіяў. Вось. І улічваючы, што гэта яшчэ пачатак дзейнасці Хрыста, вось, адна з такіх версіяў, што Христос там жыў, але зноў жа ж, это нічога там, нічым не даказана, это проста версія. Цікава, што само аздараўленне цешчы Петра, гэта не проста так сабе цуд, таму што ён месціцца у межах ненармальнасці аздараўленняў, которые чыніць Христос. Мы ўжо з вами бралі, што гэта быў пракажоны, да которого Христос дакрануўся, і который падышоў да Христа, это ўжо ламае усе схемы, нормы. Пасля это быў сотнік, который быў язычнікам, і Христос ішоў у дом ягоны, і ён не павінен быў заходзіць у гэты дом. Вось, накіроўваўся ва ўсякім разе ў гэты дом. І гэта ўжо ламае ўсе таксама схемы. І само, што ён язычнік. Ён чужы чалавек, ён не з гэтай рэлігіі. І трэці выпадак, як не дзіўна, у гэтых вось ненармальнасці аздараўленняў, назовем это ў кавычках, ненармальнасці чалавечымі меркамі, гэта цешча Петра. Чаму это ненармальнае аздараўленне? Па-першае, таму што яна жанчына. І Христос да яе дакранаецца. І першая рэч, што жанчыны ўжо не мелі статусу вялікага, пазбаўленыя ў прынцыпе ўсіх нармальных правоў чалавечых. Такая схема была ў Ізраілі.
І сам факт, што вакол Хрыста былі жанчыны, это ўжо быў скандальны момант для тагачаснага грамадства. Гэта першы момант, што это, няўжо цешча Петра была больш важная, чым усе пацярпеўшыя там у ваколіцах, да, і мужчыны і так далей. Гэта ўжо момант скандальны. А па-другое, што ён бярэ яе за руку. Многія равіны вучылі, так чытаў каментары, што гэтая хвароба, пра которую апісвае нам евангеліст, гарачка, это такая агульная назва. Скорей за ўсё, это просто нейкая лихарадка, яе трасло, магчыма, жар быў, тэмпература, невядома было ад чаго. То есть вот это вот акрэсленне гарачка, гэта не дыягноз конкретной хваробы, это просто яе стан, вот такі вот знешні фізічны стан. Калі чалавека калоціць, і ты не ведаеш чаму, што на самой справе ёсць прычынай. І тым не менш, нягледзячы на гэта, многія равіны вучылі, што у такім стане да чалавека нельга дакранацца, бо ён нячысты. Зрэшты, габрэі часта хваробы атаясамлівалі з прысутнасцю злога духа. Да, і таму некаторыя слушна ці няслушна мяркуюць, да, што часам не так адназначна ў Евангеліі, дзе ідзе размова пра апантаных, а дзе пра хваробу. Часам гэтыя тэмы так пераклікаюцца. З аднаго боку, і нібыта бачны падзел, што ўсё-такі апантанне – это канкрэтная прысутнасць д'ябла, а з іншага боку часам чытаем пра эпілепсію, которая ўсё-такі названа эпілепсіяй. Вось, альбо там глухата і адначасна названы дух глухаты. Тут цяжка дакладна это ўсё падзяліць. Ва ўсякім разе гэтыя тэмы пераплітаюцца, таму што ў габрэяў было такое меркаванне, што хваробы ўсё-такі яны ад злога. І вось гэтая хвароба незразумелая, гэтая лихарадка, і забаранялі дакранацца, Хрыстос дакранаецца. Так што гэта чарговае здараўленне па-за ўсялякім нормам чалавечым, да, тагачаснага грамадства. Іншыя евангелісты, не Матвей, але ўжо Марк і Лука, яны гавораць, што пра цешчу Петра сказалі Езусу. Марк піша так: «Цешча Сымона ляжала ў гарачцы, таму адразу сказалі яму пра яе». Цікава, што Марк называе Сымон, а Матвей кажа Пётр. Вядома, што імя будзе змененае у гэтага апостала. Евангеліст Лука піша так: «Езус увайшоў у дом Сымона, цешчу Сымонаву ахапіла моцная гарачка, таму прасілі яго за яе». Магчыма, евангеліст Лука больш дакладны, што ўжо просяць Хрыста, каб ён нешта там з гэтым зрабіў. Што яшчэ вартае ўвагі? Што Хрыстос у выпадку цешчы ён дакранаецца да яе рукі, а пасля мы чытаем, што калі прывялі многіх апантаных злымі духамі, ён словам выганяў духаў і аздараўляў усіх хворых, і ўжо не ведаем, ці словам, ці дакранаўся. Такі дробны нюанс, але на што ён паказвае, што ў Бога няма схемаў. Важны нюанс, на яго варта звярнуць увагу. На гэтую тэму я вельмі люблю, як Хрыстос аздараўляе, выдаецца глуханямога, калі ён плюнуў на зямлю, зрабіў гразь, памазаў вочы і сказаў: «Эфата, адкрыйся». Так шмат розных дзеянняў. І чамусьці мне выдаецца, што Хрыстос спецыяльна это зрабіў, каб ім паказаць усім, што ён Бог, што ён можа рабіць, праяўляць сваю сілу як хоча. І для гэтага не трэба ўскладаць рукі, а часам варта ўскладаць. Часам ён словам аздараўляе, а часам проста па веры, нават слова не скажа. Часам яго просяць, а ў іншым выпадку нават не просяць яго, як у выпадку удавы з Наін, которая хароніць свайго сына. Там прасіць ужо не было б чым. Сын мёртвы. Хрыстос спыняе гэтую жалобную працэсію. Усе гэтыя гісторыі паказваюць, што Бог, ён робіць як хоча. Ён можа плюнуць, ён можа дакрануцца, ён можа не пайсці, не маліцца, а ўчыніць цуд.
І для нас это вельмі важна, таму што шмат людзей яны прывязваюцца толькі да формаў. Людзі не бачаць іншага дзеяння, як аздараўленне павінна прыйсці толькі ў сакраменце споведзі ці намашчэння хворых, альбо толькі праз узлажэнне рук, альбо толькі праз святую ваду, альбо толькі праз тую іншую малітву такога і такога праведніка. Гэта ўсё нашыя схемы. І вось этот момант ён важны, дзе Гасподь паказвае, што ён па-за ўсім гэтым, таму што сіла выходзіць ад яго, і ён як хоча, так і робіць. У нейкім сэнсе, можна сказаць, Гасподь ламае нашыя схемы. Чарговы момант. Чытаем, калі настаў вечар, прывялі да яго многіх апанаваных злымі духамі. Цікава, што першая наша рэакцыя, нам здаецца, што, бо это сарамліва. Это такая тэма, про которую цяпер мода, все это в інтэрнэце можна знайсці, як людзі паказваюць, не саромеюцца. А па-нармальнаму это цярпенне чалавека, это беда, это не тое, што трэба паказваць на фотках і ў інтэрнэце, здымаць відэо. На жаль, мы жывём у такія часы, што калі адбываецца трагедыя, нехта ў аварыю трапіць, то толькі некаторыя дадумаюцца, што надо ляцець чалавека ратаваць. Большасць схопіцца за тэлефон, каб рабіць фоткі і выкладваць у інтэрнэце. На жаль, такая рэчаіснасць. І калі мы чуем, што да Езуса прыносяць апантаных вечарам, то здаецца, што это сарамлівасць. А цікава, што не. Не пра гэта размова ідзе. А ідзе размова пра тое, што больш дакладна нам паказвае евангеліст Лука і Марк, што ўся гэтая гісторыя аздараўлення цешчы Пятра адбываецца пасля таго, як Христос у сінагозе, у Капернауме, там, дзе жыў Пётр, ён выганяе злога духа з апантанага чалавека. І гэта адбываецца ў шабат, калі Христос увайшоў у сінагогу, як габрэі, каб разважаць Слова Божае там і маліцца. І аздараўляць у шабат нельга было. І ён у той самы дзень, пра это ўжо будзе казаць і Марк, і Лука. Вось Лука дакладна піша: «Выйшаўшы з сінагогі, Езус увайшоў у дом Сымона». І Марк падобна. Марк дадае, што прыйшоў з Якубам і Янам, адразу выйшаўшы з сінагогі. Значыцца, гэта шабат. І ў шабат нельга аздараўляць хворых, бо это лічылася працай, за што Хрыста асуджаюць, што ён лечыць хворых у шабат. Не за цуд яго асуджаюць, а за тое, што лічылася, што это праца доктара, а працаваць нельга. І вось у шабат вечарам, калі зайшло сонца, а па габрэйскай традыцыі дзень пачынаецца не ў 24:00, як у нас, а з заходам сонца, значыцца, пачынаецца новы дзень, шабат скончыўся. Вось такі цікавы просты эпізод, і няма тут вялікай псіхалогіі, што там типа саромеюцца, баяцца і так далее, і так далее. І у выніку, якая цікавая выснова яшчэ, што калі да Езуса сабраўся ўвесь горад, так кажуць евангелісты, ўжо не памятаю там хто, магчыма Лука, сабраўся таму, што Христос у сінагозе зрабіў цуд. Людзі гэта бачылі, яны ўсім гэта разнеслі, выгнаць злога духа з апантанага, думаю, што ён там перашкаджаў многім у той сінагозе, это ж, магчыма, ён не першы раз там быў. Вось, і людзі пра ўсё это даведаліся, і яны натоўпам прыйшлі да дому Петра. Так больш-менш малюецца гэтая карціна. Вось, і зрэшты, евангеліст кажа, калі настаў вечар, прывялі да яго многіх апанаваных злымі духамі, і ён пачынае маліцца над імі. Выглядае так, што гэта не за 5 хвілін уся справа рашылася. Не магу сказаць, што Христос цэлую ноч праслужыў, але думаю, што это было служэнне начное. Пасля заходу сонца натоўпы людзей, хворыя, апантаныя, у малым доме, напэўна, невялічкія дамы. Вот толкотня такая. Я думаю, что это докладно не на 5 хвілін. Цікавы вобраз, варты ўвагі, што паслуга Хрыста ўсё-такі яна яўна яго каштавала такіх простых чалавечых сілаў. Калі нармальныя здаровыя людзі спяць. Цікавы момант.
Ну, для мяне ва ўсякім разе. І варта што яшчэ, на што звярнуць увагу? Цешча Петра адразу пасля аздараўлення яна устала і прыслужвала ім. Матвей кажа так далікатна, яна устала і прыслужвала ім, а Марк і Лука піша, што яна адразу устаўшы прыслужвала ім. Як бы падкрэсліваецца вось этот момант такой гвалтоўнасці. Яна адразу устаўшы. Чаму это важна? Таму што гэта паказвае пра цуд, пра тое, што адбылося нешта абсалютна ненармальнае, абсалютна нелагічнае. Не тое, што чалавеку стала лягчэй і ён паціхоньку падымаецца. Хаця і так цуд таксама дзейнічае, да? Ну, па-рознаму. Да, трэба часам чалавеку даходзіць да сябе, ўжо ідзе працэс аздараўлення. Але тут паказаная вось гэтая гвалтоўнасць, што Бог так умее. Вот чалавек, магчыма, ўжо пры смерці быў, магчыма. Да, і тут вот раз, як ні ў чым не бывала, і чалавек здаровы. І цікава, што адразу ўстаўшы, яна пачынае служыць. Гэта важны крытэрый таго, вот як рэагуе чалавек Христовы. Вучань Христовы як рэагуе. У ім нараджаецца ўдзячнасць за тое, што зрабіў Бог. Ён не ўспрымае тое, што так павінна было стацца. Яму хочацца адудзячыцца Богу за тое, што ён робіць. Это нармальная рэакцыя. Не тое, што вот я нешчасны, бедны, зараз абавязаны Богу служыць і так далей. Табе проста хочацца адудзячыцца Богу, который для цябе такія рэчы вялікія зрабіў. Я ў свой час, калі па міласці Божай, ну, это выразна было такое нейкае натхненне для мяне Божае, каб пісаць кнігу «Памілаваныя», але адзін з маіх такіх чалавечых матываў, вось хоць мне этого, ну, не до конца па-чалавечы хацелася гэтага, але адзін з маіх такіх матываў это было тое, што я хачу адудзячыцца Богу за тое, што ён зрабіў для мяне і што ён мне паказвае. Тое, што я бачу, вот я хачу аддаць славу Богу, это не толькі для мяне. Я хочу это пусціць далей. Вот это вот вельмі здаровая рэакцыя, класная. У Евангелі, зрэшты, сколькі мы бачым цудаў, далёка не ўсе маюць такую рэакцыю. То есть можна сказаць, што цешча Петра, яна з катэгорыі вучняў Христовых у нейкай ступені. Яна сярод тых, хто блізкая ім. І таму цалкам не выпадкова, што скарэй за ўсё яны там сапраўды нейкі час жылі, і даволі такая камандная там група людзей была. Родная Петра, брат ягоны, Андрэй, цешча, магчыма, іншыя, што яны ўсе былі заадно. Вось этот момант, ён такі варты ўвагі, да, што яна ўстае і пачынае служыць. Это здаровая рэакцыя Божага чалавека. Христос, далей чытаем, словом выгнаў духаў і аздаравіў усіх хворых. Мяне і раней напрагала гэтае слово «усіх». Да, канешне ж, мы не Христос, мы не Бог, да, мы ніколі такога не можам, мы час ад часу нейкія там цуды бачым. А вось Христос аздараўляе ўсіх. І цікава, ці сапраўды это так, ну, нібыта не павінна ў нас это узбуджаць супярэчнасцяў, ён жа ж Бог. Але разам з тым, вот все адно вот этот вот націск на тое, што это ўсе. Вот усе, хто прыйшоў, усіх Бог аздаравіў. Я б сказаў бы не до конца так. І цікава, каментатары пішуць, што глобальна, магчыма, там ён сапраўды ўсіх аздаравіў, магчыма, але глобальна не трэба рабіць з гэтага вялікія высновы. Таму што ў Назарэце, напрыклад, пан Езус, напісана ў адным моманце, не мог учыніць там цуды па прычыне іхняй няверы. Вот цікава, да, што значыць не мог? Канешне ж мог. Але ўсё-такі па нейкай там прычыне не хацеў, не рабіў гэтага. Да. І вось цікава, што ў паралельныя месцы Марк напісана,
у Марка написано, ён аздаравіў многіх, якія цярпелі на розныя хваробы. І ў Лукі таксама написано, з многіх таксама выходзілі з крыкам злыя духі і казалі, ты сын Божий. Цікава, што толькі ў Матвея написано, што это былі ўсе хворыя. Таму адназначна высноваў такіх не трэба рабіць. І таксама нельга рабіць высноваў, што вот некага аздаравіў, з некага выгнаў духаў, з іншых не. Тут много пытанняў. Мы просто не маем больш інфармацыі і не трэба тут адназначна ў крайнасці кідуцца ці ў тую, ці ў іншую. Але трэба дапускаць той варыянт, што ўсё-такі Христос не з усіх выганяў злых духаў і ўсё-такі не ўсіх аздараўляў. Такі варыянт дапускаць таксама трэба. Што яшчэ важнае? Вартая ўвагі цытата, которую дае евангеліст Матвей. Для яго ўвогуле гэта характэрнае, што ён, бачачы розныя моманты жыцця Хрыста, ён пастаянна цытуе Ветхі Завет. Таму што Матвей, мы з вами ўжо пра гэта казалі на пачатку, асабліва калі пачыналі Евангелие ад Матвея, Матвей піша габрэям. Матвей даказвае, што Христос гэта Месія, што это доўгачаканы памазанік Божы, што ў ім спаўняюцца прароцтвы Старога Запавету, пра которые габрэі ведалі. І вось чарговы эпізод, такі характэрны для Матвея, што ён цытуе Стары Запавет. Цытуе Ісаю. Каб збылося сказанае прарокам Ісаі, ён узяў на сябе нашую слабасць і панёс нашыя хваробы. Некаторыя задаюць пытанне, што значыць Езус панёс нашыя хваробы? Ці ён у выніку, аздараўляючы хворых, сам цярпеў? Ці ён у выніку цярпеў, калі выганяў злых духаў? Вот як это ўзяў грэх на сябе, узяў хваробы нашыя на сябе? Што ён мог перажываць? Такія пытанні ўзнікаюць. І цікава, што Матвей, думаю, цытуючы Ісаю, ён наўрад ці пра такія рэчы думаў. Вот як Христос перажывае. Проста для яго тое, што ён бачыў, ён многіх рэчаў быў сведкам Матвей. І тое, што ён бачыў у дзейнасці Хрыста, ён сам, як веруючы чалавек, который ведае Святое Пісанне, ён бачыў, што ў ім спаўняюцца прароцтвы. І, магчыма, вось у гэтым эпізодзе ён проста узгадаў прарока Ісаю. Это адна з версіяў. І таму не трэба тут чапляцца вось да такіх нюансаў, што Христос мог перажываць і ўсё. Проста Матвей чарговы раз убачыў, што вот ён сапраўды Месія, у ім спаўняюцца прадказанні. Зрэшты, паміж словам «узяў на сябе нашую слабасць і панёс нашыя хваробы» таксама вялікай розніцы не трэба шукаць. Это, в плане граматычным это сінонімы. Такія чытаў я каментары. Вось, але яшчэ вартая думка да гэтай цытаты – гэта тое, што вось гэты вобраз кнігі прарока Ісаі, ён ужо прадказвае нам тую ахвяру, которую учыніць Христос. Так некаторыя каментуюць. Узяў на сябе нашыя хваробы і панёс нашую слабасць, гэта не факт, што ў гэтым моманце. Вот калі аздаравіў Христос цешчу Петра, што ён вот у гэтым моманце ўзяў на сябе хваробу. Але Матвей, ведаючы ўжо, чым усё скончыцца, магчыма, ён, гледзячы, пішучы Евангеліі, ведаючы ахвяру, которую учыніў Христос, магчыма, ён у гэтым ключы, вось этой Вялікай Пятніцы, смерці, воскресення Христа, магчыма, у гэтым ключы ён цытуе Ісаю. То есть ён, бачачы ў гэтых цудах, дзе здаецца, што ўсё так класна пачынаецца, прям на ура, натоўпы людзей і так далей, але Матвей, ён, канешне, піша з перспектывы, і ён ведае, вот гэтую вялікую рэч, вялікую ахвяру, якая пасля споўніцца, і ён глядзіць так вот трошку шырэй, а не толькі да гэтага эпізода аздараўлення. Неяк так. Такі каротенькі у нас эпізод, і так шмат розных выйшла нам каментароў да яго.
Я напрыканцы толькі падзялюся такім сваім цікавым вопытам, напэўна, нехта з вас ужо чуў, такое як сведчанне. Першыя годы майго святарскага служэння, можа быў 2007 год, можа 8, ну не першыя, там 3 гады, 4 мне было святарства. І я аднойчы збіраўся праводзіць рэкалекцыі. Нас там было каля 10 чалавек, такіх мінскіх людзей. Мы павінны былі за Мінск там выехаць, у Івянец, здаецца, там дамовіліся з францысканцамі. Вось, і у дзень перад выездам мяне так рэзка скруціла нейкая хвароба, я не ведаю, што это. У адзін момант ты проста нічым не хварэеш, кладзешся спаць, раніца, і ты прачынаешся, ты не можаш падняцца. І прычым прачнуўся, я памятаю, нармальна, нават не падазраючы, што са мной нешта не так. Як толькі я стаў хадзіць, ну проста мяне ўсё, там усе і вострая дыярэя, і ташната, і тэмпература, і ўсё, да, вот рэзка. І памятаю, а ўжо перад самым выездам, дзень перад выездам, ужо такія апошнія крокі для гэтых рэкалекцый. І памятаю, тэлефануе адзін чалавек і пытаецца, як там мае справы. Я здзівіўся, што так пытаецца. А ён кажа, што прысніла жанчына сон, калі ўбачыла ворага, д'ябла, который смяяўся і казаў: вы сабраліся некуды ехаць? Кажа, я вам поеду. Ён стаў смяяцца. І яна, як толькі прачнулася, адразу мне патэлефанавала. А я ўжо ляжу з этой хваробай. Яна пытаецца, ці ўсё нармальна. Я такі, ну да, ну дзе там нармальна. Тут тэлефануе другі чалавек, і таксама расказваю пра сваю хваробу і кажу, што магчыма прыйдзецца адмяніць рэкалекцыі, нікуды не паедзем, ну бо я на сённяшні дзень не ў стане, это нереальна. Кажу, ну памаліся. Чалавек памаліўся, і Гасподь даў яму слова, вось тое, што мы сёння разважаем. Як Христос прыйшоў у дом Петра, аздаравіў цешчу, і яна стала служыць яму. І вось гэты тэкст Дух Святы даў гэтаму чалавеку. Я кажу, што слухай, можа это занадта банальна, але можа гэта я вось гэтая ў кавычках цешча Петра. Можа табе трэба прыйсці ў мой дом, памаліцца за мяне, я зараз падымуся. Чалавек, помню, так збянтэжыўся, прызадумаўся і кажа, ну я памалюся, падумаю. Вось, ну неяк так занадта проста это ўсё выглядае. Ну і ў выніку, там бліжэй да абеда, чалавек пазваніў, сказаў, што добра, я прыйду. І выяўляеце сабе, от чалавек прыйшоў, я не памятаю нават, ці мы маліліся. Можа, коротка зусім. Вот я ў такім стане, который падняцца з ложку не можа, і то ўжо паўдня вот так вот ляжу. Чалавек вот так вот прыйшоў, ну, даўно ўжо было, все-таки хіба што трошку памаліліся. І я ўстаў, як ні ў чым не бывала, пайшоў рабіць не то, што служыць, але пайшоў рабіць гарбату, ну нешта там з'есці і так далей. Усё адно, як хваробы не было. Ну, такі вот, менавіта з гэтым тэкстам быў у мяне такі цікавы эпізод цуда Божага, дзеяння Божага. На гэтым мы з вами сканчваем. Пахвалёны Езус Христос.